Гэтым летам духоўнае жыццё для католікаў віцебскай дыяцэзіі выдалася багатым на падзеі. Сёння ў перадачы мы хочам расказаць гледачам пра святкаванне свята Божага цела ў Віцебску і пра перэгранацыю копій турынскай плашчаніцы ў сталіцы дыяцэзіі. Першым месцам прабывання святой рэліквіі стала парафія Езуса Міласэрнага ў Віцебску. У свеце існуе 7 паўнамаштабных копій турынскага савана, адна з якіх з 2002 года знаходзіцца ў Беларусі, у мінскім касцёле святого Сымона і святой Алены. Мы дзякуем Всявышняму, што мы маем такую магчымасць, такую святыню мець на нашай зямлі, бо гэта яшчэ адзін вялікі Божы знак пра Хрыстовае воскрэсенне. І вось сёння гэтая святыня сярод вас, дзякуючы яго экселенцыі, шаноўнаму біскупу Владиславу, які пажадаў, каб не толькі ў Віцебску якийсь час, але і в іншых парафіях па ўсёй дыяцэзіі, каб людзі змаглі памаліцца, прысланіцца, каб змаглі адчуць гэты Божы вялікі дар. Ва ўрачыстай працэсіі копію плашчаніцы пранеслі па вуліцах Віцебска да касцёла Езуса Міласэрнага. На прыступках храма рэліквію сустракалі святары і вернікі. Бог нас любит и николи нас не покидает. И слава Богу, что плащаница туринская находится в нашем костеле, где люди могут прийти и убачить, что Иисус жил, помер и воскрес, как мы могли жить вечно, как мы были счастливыми, с усмешкой, с радостью, с Божьим благословением. Святую імшу узначаліў біскуп віцебскі Уладзіслаў Блін. Літургію канцэлебравалі апостальскі візітатар для грэка-католікаў у Беларусі Сергей Гаек, святары віцебскай дыяцэзіі. Ва ўрачыстым распачацці перэгранацыі копіі турынскай плашчаніцы таксама прымалі ўдзел сёстры з розных ордэнаў, прадстаўнікі дыпламатычнага корпусу, сродкаў масавай інфармацыі, шматлікія госці і вернікі Віцебска. Это большое событие не только для меня, а для всех верующих прихожан нашей епархии, я думаю, и всей Беларуси. Я так думаю, что это вельми важный момент для каждого человека, христианина, католика, православного, каждого, кто верит в Иисуса Христа, как мы еще один раз затрымались над своим життем. Гамілію прамовіў пробашч мінскага касцёла святого Сымона і святой Алены ксёндз Уладзіслаў Завальнюк, які ўказаў на некалькі аспектаў значэння турынскай плашчаніцы, падкрэсліўшы яе духоўную каштоўнасць для хрысціянаў свету. Святар прывёў гістарычныя звесткі і коратка распавёў аб навуковых даследаваннях, якія вядуцца і па сённяшні дзень. Хочу, каб ви поразважалі разом со мною серцем, душою, вірою. Пасля эўхарыстыі выступалі парафіяльныя хары чырвонага касцёла, голас душы і арханёл. Сам арыгінал захоўваецца ў саборы святога Яна Хрысціцеля ў італьянскім горадзе Турыне. Адсюль і назва плашчаніцы турынская. І ўяўляе сабой 4-метровае льняное палатно, у якое па паданні Юзаф з Арыматэі завярнуў цела Езуса Хрыста пасля яго смерці на крыжы. Лічыцца, што тканіна пакінула адбітак аблічча і цела Езуса. Дзякуючы сучасным тэхналогіям, якімі пакуль валодаюць толькі ў ЗША, удалося зрабіць некалькі копій хрысціянскай рэліквіі. Одна шостая плашчаніца менавіта ў Маскве ў Сретенском манастыры, дзе прыняў на свае рукі таксама святой памяці патрыарх Алексей II, ад гэтых таксама вучоных. Мы атрымалі з Турына, дзе была гэтая плашчаніца, гэта санктуарія. Гэта ёсць сапраўды дастаянне, ценнасць нашага народа, нашай краіны. І яна ўжо нават, яна пілігрымавала па Ўкраіне, планавалася Латвія, можа яшчэ ў будучыні, але яна заўсёды будзе толькі вяртацца на Беларусь. Падчас перэгранацыі плашчаніцы у вернікаў была магчымасць не толькі дакрануцца да копіі савана, але і даведацца аб гісторыі рэліквіі і пазнаёміцца з даследаваннямі, якія вядуцца вакол яе.
Большая честь, что эта туринская плащаница прибыла с Минска к нам сюда, в Витебск. Мы живем с надеждой, что Бог нами опекуется, помогает нам жить, мы в это верим и хотим, чтобы нам в жизни было все хорошо. У каталіцкім касцёле вернікі могуць атрымаць Божую ласку не толькі ушаноўваючы святыя рэліквіі, але і прымаючы святыя сакраменты. У чэрвені ў Віцебску прайшло ўрачыстае святкаванне Божага цела. Па традыцыі, гэты дзень адзначаецца пасля Найсвяцейшай Тройцы. Вернікі з розных куткоў дыяцэзіі з'ехаліся ў Віцебск, каб прайсці ва эўхарыстычнай працэсіі. Акрамя віцеблян у набажэнстве прымалі ўдзел католікі з паставаў Глыбокага, Браслава, Полацка і іншых парафій Віцебскай дыяцэзіі. Свято Евхаристии напоминает нам святарство и святую литургию, Евхаристию. Это свято, это надея, что мы все-таки будем счастливыми с Богом, что мы хотим жить по Божьим законам, мы хотим, как Бог нам благословил. Набажэнства пачалося святой імшой у касцёле Езуса Міласэрнага, кансэкрацыя якога адбылася восенню мінулага года. 5 чэрвеня было таксама абвешчана біскупам віцебскім Уладзіславам Блінам днём духоўных сустрэч для духавенства дыяцэзіі. Таму на малітоўнай сустрэчы было шмат святароў гасцей. Усе душпастыры разам са сваім біскупам канцэлебравалі эўхарыстычную ахвяру. Слова Божае прамовіў пастыр дыяцэзіі. Іерарх нагадаў пра вялікую любоў Бога, якая праявілася ў яго жаданні застацца з людзьмі у сакраменце свайго цела і крыві. Біскуп заахвоціў вернікаў наследаваць Хрыста ў шчырай узаемнай любові, узмацняючы сябе святой Эўхарыстыі. Пасля святой імшы распачалася эўхарыстычная працэсія. Вуліцамі Віцебска пад ухікі аркестра і спеваў працэсія рушыла ў напрамку касцёла Святога Духа. Найсвяцейшы сакрамент па чарзе між 4 стацыямі неслі святары Віцебскай дыяцэзіі: ксёндз Францішак Кісель з Полацка, ксёндз Мячеслав Янчышын з Глыбокага і ксёндз Раман Мурзіч з Віцебска. Традыцыйна падчас працэсіі 4 разы спявалася Евангелле. Адметнасцю стала тое, што пры 3-й стацыі Евангелле спявалі святары грэка-католікі. На заканчэнне працэсіі біскуп Уладзіслаў Блін благаславіў усіх прысутных найсвяцейшым сакраментам. Іерарх падзякаваў вернікам віцебскіх парафій за добрую арганізацыю свята, хору і аркестру за музычнае суправаджэнне, а міліцыі за забеспячэнне бяспекі падчас руху працэсіі. На заканчэнне шэсця пробашч парафій Святога Духа ксёндз Андрэй Каліцяк запрасіў святароў і вернікаў на пачастунак у парафіяльны дом. Я благословляю от души всех, кто верит, и тем, кто ищет дорогу в храм. В имя Отца и Сына и Духа Святого. Амин. Ужо каторы год эўхарыстычная працэсія ў Віцебску збірае вернікаў з усёй дыяцэзіі. Вельмі радасна тое, што Хрыстус сёння патрэбны людзям. Напэўна, у сэрцах многіх надоўга застануцца словы з эўхарыстычнага спеву. Чэсць табе, слава, наш добры пане, з веку да веку не перастане. 2000 год назад Бог Айцец паслаў нам свайго Сына Езуса Хрыста. Ён прыйшоў, каб нас збавіць. Сёння мы можам назіраць за знакамі часу. Бог няспынна прысутны ў сваім касцёле і запрашае сваіх дзяцей да збаўлення. Няхай жа ягоная прысутнасць і нашая згода стануць для нас адчыненай брамай нябеснага валадарства.